Прывітанне, мой маленькі сябра. У сённяшняй вандроўцы мы наведаем яшчэ адно вазярцо, ды даведаемся, дзе ж на самай справе ракі зімуюць. Беларускія рачныя ракі, як, напэўна, ты ўжо здагадаўся, жывуць у рэках, пераважна ў вусцях, ды ў азёрах. Афарбоўка ў іх цёмна-зялёная, а ў даўжыню рачны рак можа дасягаць 25 сантиметраў. Пры гэтым працягласць жыцця рака ажно да 20 год. Удзень ракі хаваюцца ў сваіх норках так, што толькі клешні тырчаць. Выходзяць на паляванне толькі ўначы. Зрок у рачнога рака вельмі дрэнны. У пошуках здабычы яму дапамагаюць клешні і даўгія вусы. Ракі ласуюцца у асноўным рачнымі раслінамі, але не супяць спаймаць чарвяка альбо якое-небудзь нязграбнае насякомае. Зімуюць у тых жа вадаёмах, дзе жывуць летам, спускаючыся на самае дно і хаваючыся ў свае норкі. А ці ведаў ты, што ў Беларусі водзіцца павук, які жыве пад вадой? Вось ён, гэта павук-серабранка. Ён будуе свой дамок з павуціння, прымацоўваючы яго да водавых раслін ці камянёў. Каб дыхаць пад вадой і напоўніць свой дамок паветрам, павук-серабранка падымаецца да паверхні вады, высоўвае канец брушка і набірае ім паветра. Вярнуўшыся ў домік гняздо, ён аддзяляе паветраны шарык лапкамі. Вось і скончыўся наш шэраг цудоўных вандровак. Надышоў час развітвацца. Я вяртаюся да сваёй сям'і курапатак і буду вельмі чакаць на цябе ў госці. Да новых сустрэч!